Пуск першага блоку беларускай АЭС – падзея рэгіянальнага маштабу, аднак яе кантэкст зусім нярадасны. Запуск ядравай рэакцыі толькі ўзмацніў працу ў блакаванні прадукцыі праекту Пуціна і Лукашэнкі. Літва рашуча настроеная не пусціць беларускіх кілаватаў на захад. І гэта цалкам магчыма ў новай палітычнай сітуацыі. Юлія Цельпок. Все системы энергоблока введены в работу в проектном объеме, включая системы радиационного контроля, функционируют без замечаний. Системы безопасности энергоблока проверены. Лукашенко асабіста даў загад на пуск першага энергаблоку беларускай АЭС. Можем аплодировать. А ўжо праз 3 дні на станцыі прыпынілі выпрацоўванне энергіі з-за выхаду з ладу трансфарматараў напружання. Гэта навіна занепакоіла крытыкаў атамнага аб'екту ў Беларусі, а таксама суседзяў Літву, Украіну, Польшчу. Чарговыя навіны пра чарговыя паломкі маюць быць правераныя. Аднак Менск не супрацоўнічае адкрыта з Еўрапейскай камісіяй у гэтай справе, хаця камісія звярталася дзеля кантролю бяспекі, каб еўразвязаўскія эксперты маглі спраўдзіць, ці там усё ў парадку. Калі там сапраўды ўсё ў парадку, то дапусціць такі візіт не мае быць праблематычна. Польшча таксама плануе будаванне АЭС, але праз грамадскія абмеркаванні і ўзгадненні ў арганізацыях кантралёрах бяспекі. Краіну занепакоілі тэхнічныя праблемы на беларускай АЭС, але дыялог з Варшавы з Менскам замарожаны пасля непрызнання Польшчаю легітымнасці Лукашэнкі. З-за гэтага усе любыя размовы і перамовы паміж бакамі ускладненыя. Не выключэнне і тыя наконт атамнай электрастанцыі ў Астраўцы. Наймацнейшы праціўнік БелАЭС – гэта Літва, пад мяжою якой Росатам зрэалізаваў праект. Краіна прызнала станцыю небяспечным аб'ектам і заканадаўча замацавала прынцып не набываць яе прадукцыю. Адразу пасля атраплення атамнай электрычнасці ў энергасістэму Беларусі Літва спыніла кантракты на закупку энергіі. Але электрычнасць працягвае паступаць у Літву праз Латвію, насуперак жнівеньскаму абяцанню прэм'ер-міністра не купляць беларускага атаму. Мы будем все делать, чтобы это политическое и юридическое заявление Литвы распространилось бы на все страны Балтии, и это был бы первый шаг на эмбарго всего Европейского Союза, так как Европейский парламент поддержал эту позицию. Астравец на ўзроўні еўразвязу ўжо ўспрымаецца як пагроза не толькі Літве, але і ўсяму рэгіёну, кажа палітык і гарантуе, што новы ўрад Літвы даможацца свайго. Абсалютная блакада Астраўца – адна з галоўных яго мэтаў пасля эканомікі і коронавірусу. Если же Евросоюз заявил, что не будет поддерживать нелегитимный режим Лукашенко, так было бы хорошо, чтобы это тоже не было только слова, но и мы бы не платили за электроэнергию, которую режим с Кремлем создает около нашей границы. У еўразвязе не было адзінства па пытанні беларускай атамнай электрычнасці да сёлетняга палітычнага крызісу ў Беларусі. Цяпер гэта можа змяніцца, кажа дырэктар інстытуту «Палітычная сфера» Андрэй Казакевіч. На фоне міжнароднага ціску Лукашенко заявіў, а Росатам пацвердзіў пра намер збудаваць у Беларусі другую АЭС і эксперыментальны рэактар. Навошта гэта трэба самаабвешчанаму прэзідэнту? Атамная станцыя мусіць забяспечыць энергетычны суверэнітэт. Ці прынамсі гуляць на забеспячэнне гэтага энергетычнага суверэнітэту. Пытанне такое спрэчнае, таму што сама станцыя будавалася на крэдыты, расійскія крэдыты, і знешняя залежнасць ад крэдытаў толькі павялічылася. Каб злезці з газавай залежнасці, Беларусь перасела на атамную, бо паліва на рэактары будзе пастаўляцца толькі з Расіі. Тэрмін эксплуатацыі станцыі 60 гадоў – гэта мінімальны тэрмін залежнасці ад паставак. Беларусі давядзецца быць згаворлівейшую ў перамовах з Расіяй. У адрозненне ад мяса-малочнага і газанафтавага галадання ядравая недапушчальная, бо рэзка спыніць станцыю нельга. Сама купляльную АЭС будзе толькі пасля выплаты 10-мільярднага ў доларах крэдыту і калі знойдзе пакупнікоў. Праблема, перадусім з Літвою, узнікла з-за таго, што пытанне месца будаўніцтва і празрыстасць праекту не былі належным чынам узгодненыя з заходнімі суседзямі. Беларуская
дзяржава, да, і беларуская дыпламатыя не змагла зняць гэтае пытанне. Гэта, конечно, было вялікай паразай, якое мела негатыўнае наступства на развіццё адносін Беларусі з Літвою і з еўрапейскім звязам увогуле. За гады будаўніцтва БелАЭС Літва блакавала праграмы супрацы на лініі Беларусі ў развяз. Сярод іх было спрашчэнне візавага рэжыму, якое адбылося толькі сёлета, а запланаванае яшчэ на 2018 год новае пагадненне аб супрацы Беларусі з еўразвязам, гэтак званыя прыярытэты партнёрства, дагэтуль застаецца без подпісу. Рыторыка Лукашэнкі адносна суседзяў Беларусі з захаду мае ўсё менш логікі. То ён вінаваціць Польшчу і Літву ў тым, што хочуць зрабіць з Беларусі калонію, то віншуе прэзідэнта Польшчы з днём незалежнасці і заклікае да канструктыўнага дыялогу. Мы сегодня конкуренты западным странам. Им не нужна эта станция, как и не нужна мирная и спокойная Беларусь. Наконец-то вы уже, наверное, спустя 2 месяца этих боев в Минске поняли, чего они хотят. Там уже сегодня за рубежом правительств в 5 раз больше, чем этих энергоблоков. Правительств, созданных для Беларуси, они нами уже управляют оттуда. Я им часто говорю, не смейте. Мы ответим, и ответим очень сильно. Поэтому я хочу еще раз обратиться сегодня с этой площадки Белорусской АЭС. Давайте жить дружно. Давайте будем вместе трудиться. Наши народы когда-то были в одном государстве, нормально жили. Да и до сих пор нормально жили. На ровном месте влезли в наш огород. Ну хорошо, если вы поняли, что вы ошиблись, уходите с нашего огорода. Давайте будем вместе работать. Вы в своем огороде, мы в своем. Давайте производить эту электроэнергию. Давайте продавать ее, обмениваться электроэнергией. Давайте жить нормально. Мы же соседи, соседи не выбирают. То же самое я хочу сказать и польскому руководству. Ничего у вас не получится. Мы не встанем на колени. Мы ответим, и я уже говорил, даже если останемся одни в окружении, мы ответим.